Вітаю, шаноўнае спадарства. Вы трапілі ў госці да Шацілы, таму падрыхтуйцеся да праслухоўвання вельмі змрочнай гісторыі пра Оршу. Бо гэты горад хавае такія тайны, пра якія ведаюць нават не ўсе аршанцы. Сёння я вам распавяду легенду пра бога Оршы – Камагора. Падчас руска-літоўскай вайны у канцы жніўня 1514 года жыхары Оршы былі на мяжы адчаю, а тым часам да горада набліжаліся рускія войскі. Бяда была ў тым, што горад страціў сувязь з дзяржаўным войскам, і ніхто не ведаў яго планы. Разам з сувяззю знік і давер да ўладаў. Жыхары бунтавалі, станавіліся разбойнікамі і людажэрамі. У іх былі прычыны для страху. Многія яшчэ памяталі, як 15 гадоў таму Орша была захоплена разам з яе замкам, і не так даўно горад перажыў некалькі аблог. Жыхары стаміліся і гатовы былі аддаць што заўгодна, каб ніхто больш не чапаў. Праваслаўны святар Анастас, настаятель царквы Ільі Прарока, бачыў гэтую спусташальную карціну і паступова вар'яцеў. З цягам часу яго гнеў ад несправядлівасці дасягнуў піка, і ён адрокся ад Хрыста. У злосці пракляўшы Бога, ён разбурыў свой храм, які стаяў на балоце нянавісці. Так яго ў народзе называлі мясцовыя жыхары, бо ненавідзелі гэтае тарфяное балота і прасілі ўлады спаліць яго. Анастас стаяў на гары попелу, і раптам да яго дакранулася кастлявая рука. Ён развярнуўся і ўбачыў высокага, але схуднелага бледнага хлопца з рэдкімі зубамі і валоссем. Ён стомлена аблакаціўся на кіёк, верхні канец якога складаўся з металічных прутоў, завітых у паўмесяц. Хлопец назваўся Мурахам і распавёў, як уцёк са спаленага і разрабаванага толькі што Віцебску. Анастасу хлопец прынёс жахлівыя навіны, якія канчаткова дабілі святара. Маскоўскіх войскаў безліч, у іх нейкая новая сакрэтная зброя ад Тэўтонскага ордэну, і яны знішчаюць усё на сваім шляху. І тут Мурах даў яму незвычайную прапанову. Аказваецца, ён належыць да клану некрамантаў, з якога яго выгналі за свавольства. І дарма, бо хлопец настолькі моцны, што зможа нават стаць новым богам. Для гэтага яны мусяць заключыць са святаром змову. Анастас да канца сваіх дзён служыць Мураху, а ўзамен некрамант вечна ахоўвае Оршу ад любых ворагаў. Нягледзячы на накал эмоцый, Анастас паставіўся да дзіўнага незнаёмца скептычна і павёў яго да аршанскага дзяржаўца па прозвішчы Заслаўскі, які таксама быў у вялікай разгубленасці і рыхтаваўся да абароны горада. Анастаса з Мурахам ён нават і слухаць не стаў, бо быў занятым вайсковымі справамі. Дзяржаўца кіўнуў толькі адну фразу: «Калі той некрамант знішчыць усіх ворагаў на свеце, я гатовы прадаць душу д'ябалу, на гэта маёй згоды не трэба». Анастас застаўся сам-насам з некрамантам. Каб пераканацца ў яго сіле, святар папрасіў яго паказаць некалькі цудаў. Мурах не заставіў яго прасіць двойчы. Ён кінуў свой кіёк проста ў сцену аршанскага замка, каля якога яны абодва стаялі. На вялікі жах Анастаса вялікасная пабудова разляцелася літаральна ў пыл і закружылася на месцы ў віхоры. Нават тых, хто быў унутры, не відаць, яны нібыта зніклі. Анастас стаяў у здзіўленні, разінуўшы рот. Мурах тым часам не спыняўся. Кіёк сам прыляцеў у яго рукі, пасля чаго замак вярнуўся ў сходную пазіцыю. Потым некрамант уваткнуў кіёк у зямлю, з якой адразу пацекла чорная вадкасць, і пачаў круціць яго па гадзіннікавай стрэлцы. Разам з тым, тры бліжэйшыя да іх гаспадарчыя будынкі выцягнуліся, як гнуткая смала, і пачалі сплятацца паміж сабою. Калі Мурах пакруціў кіёк у адваротны бок, то будынкі зноў сталі нармальнымі. «Чыёй сілай ты гэта робіш?» – спытаў уражаны святар. «Хіба гэта мае значэнне?» – з загадкавай усмешкай спытаў Мурах. «Вораг хоча знішчыць гэтае места, і вам не ўратавацца без маёй сілы. Адбудзецца вялікая бітва, ад якой памруць амаль усе тут.
А потым сюды прыйдуць новыя жыхары, якія будуць гінуць ад кожнай бітвы зноў і зноў. Ды навошта казаць, лепш сам паглядзі. Хлопец падняў кіёк угору і гучна сказаў «Птушычлайн!» фразу на мове, якую ніхто ў гэтым краі ніколі не чуў. Адразу за яго спінай з'явіліся срэбраныя крылы, ад якіх смярдзела холадам і смерцю. Анастас не вытрымаў і з жахлівым крыкам пабег прэч, але як уцячы ад крылатага чалавека? Той схапіў яго пад рукі і ўзнёсся разам з ім у неба. Анастас спачатку заплюшчыў вочы рукамі, а з цягам часу прыбраў рукі. Вакол былі толькі хмары. «Ці магчыма гэта?» – падумаў ён. Невядома, як доўга яны ляцелі, але раптам скапленне хмараў скончылася і лятуны апынуліся над палямі. І вось на гэтым полі Анастас убачыў бясконцае рускае войска. Там былі сотні тысяч воінаў, якія рухаліся ў бок Оршы. Яны неслі вялікую і страшную зброю, якую святар не бачыў у жыцці і пра якую нідзе не чуў і не чытаў. Яна выглядала як галава цмока з вогненнымі вачыма. Мурах надзвычай хутка пранёс Анастаса яшчэ з дзясятак міль назад у тое месца, адкуль прыйшлі гэтыя войскі. Там сярод пажараў і попелу ляжалі рэшткі вялікіх каменных пабудоў. А над імі узвышаліся велізарныя горы цел воінаў і цывільных жыхароў. «Гэта ўсё, што яны пакінулі ад Віцебска!» – раздаўся над вухам халодны голас. Гэтая карціна кінула ў сапраўдную тугу Анастаса і заставіла яго сэрца аблівацца крывёй ужо які раз за дзень. «Вось і думай, святар!» – пачуўся над галавой голас Мураха. «Тое войска з дня на дзень будзе рабаваць твой родны горад. І якога бога побач ты хочаш бачыць? Свайго ці майго?» «Ніводнага!» – задумлівым і расхваляваным голасам сказаў Анастас. «То бок, ніводнага цуда ад пана Езуса я не бачыў у сваім жыцці, толькі тыя пустыя кнігі. А сёння я пабачыў дастаткова, каб пераканацца, які бог рэальны». «Маеш рацыю», – з усмешкай прамовіў некрамант. «Але нешта я удакладню. Нада мной усё ж такі няма ніякага бога. Я сам сабе бог. І калі ты лічыш, што твой народ мае права на выжыванне, то ты можаш прызнаць мяне і сваім богам, і богам Оршы. Калі на гэта патрабуецца згода кожнага жыхара...» «Я прызнаю цябе сваім богам і богам Оршы», – дрыжачым амаль плаксівым голасам сказаў святар. «Упэўнены, што жыхары маюць патрэбу ў новым бозе. Езус, якога я прапаведваў, не абараніў іх. Тады я прывяду ім новага бога. Я вінаваты, і я гэта выпраўлю».